збіраўся вельмі вялікі матэрыял ужо, і сапраўды, як вось тут казаў Ігар, што сапраўды прыязджаеш у нейкую там беларускую вёску, там гэты бабкі, ці дзеткі там выходзяць і пачынаюць з табой размаўляць на такой добрай, цудоўнай трасянцы з такім беларускім акцэнтам, і сапраўды сам думаеш іншым разам, куды прыехаў, ці то на Віцебшчыну прыехаў у вёску, ці то на Магілёўшчыну, ці то ў Іркутскую вобласць прыехаў. І таких вёсак вельмі шмат. У тым ж самым Тулунскім районе по Столыпінскай реформе со 157 вёсак, утворених у гэты час, 124 вёски менавіта были утворены беларусами. Вот. Ну і сёння мы зараз ось спочатку стаем дві пісні, які ми записали ад Дакучыц Ніни Кузьмінічны з вёски Тургенівка Баяндаївського района. Гэта вёска была утворена ў 1909 годзе переселенцамі з, як яны казалі, з Гародні, а потым высветлілася, што гэта Гродзенская губернія, але гэта цяпер Брэсцкая вобласць. То гэта, то бок гэта заходнія палешукі. І таму іх такі і трошкі такая, як бы, ну, інтанацыя палешуцкая такая. Вось. Ну і першая песня называецца «Там за гаем». Нам я заспівала да Кузьміна Кузьмініч, якой было 80 гадоў. Яна пры гэтым казала, што гэтую песню яна памятае ад свайго бацькі, а бацька казаў, што іх дзед співаў цудоўна. Да, цудоўна гэтую песню. Сюда з пакалення ў пакаленне вот перадавалася, і вось да Кузьміна Кузьмініч на 80 гадоў яна нам гэтую песню заспівала. Дарэчы, яе дзеці чамусь не далучыліся да спеву, а вот яе ўнучка Юля таксама цудоўна спявае і на пэўны час хадзіла да нас у наш клуб Крывіча. Правда, цяпер яна спартсменка вядомая ў Іркутску, ездзіць на всякія спаборніцтвы, ёй ўжо не даспеву, але іншым разам, калі бывае нейкая імпрэза, то яна праходзіць са сваёй бабуляй і разам выходзіць на сцэну і спяваюць такія вельмі цудоўныя старажытныя песні ад бабулі. Ну што, там загаем? Ух ты, бліжэй, тут бері мікрафон. Ты можа, я не трэба, я не ведаю. А, давай, з мікрафон. У меня голос трошки севший, потому что я думаю, буду более в основном спевать, я буду подголошивать. Там загаем зелени неким, а там загаем зелени неким, брала коваля на дробененьки, брала коваля на дробененьки. Вона брала, вибирала, вона брала, вибирала, тонке голо спадавало, тонке голо спадавало, тонке склоняся мою головоньку,
прийшла мати. Споминати прийшла мати. Споминати. Стала Василя питати. Стала Василя питати. Чого синку зажурився, чого синку зажурився, що мене п'яше не гуляєш, що мене п'яше не гуляєш, да своє матір довго взяті, да своє матір. Дай на доме, а жалюся.